Вас вітає служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель», у студыі Маргарыта Шыбукова. Добрый дзень. На вытворчым аб'яднанні «Крышталь» адбылася сустрэча працоўнага калектыву з інфармацыйна-прапагандысцкай групай гомельскага гарвыканкама. Прадпрыемства наведалі прадстаўнікі ўладаў, кіраўнікі сферы аховы здароўя і жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Старшыня гарвыканкама Пётр Кірыченка расказаў аб некаторых выніках сацыяльна-эканамічнага развіцця горада. З пачатку года прамысловым комплексам выпушчана прадукцыі больш чым на 27 трыльёнаў рублёў. Пры гэтым у вытворцаў атрымалася скараціць складскія запасы, павысіць рэнтабельнасць продажаў. Прамыя інвестыцыі ў эканоміку склалі 35 мільёнаў долараў. Удзельнікі інфармацыйнай групы таксама наведалі фірменны магазин «Крышталя», дзе азнаёміліся з асартыментам прадукцыі. Працу самого прадпрыемства кіраўнік горада ацаніў станоўча. Конечно, сложно сегодня сравнивать «Кристалл» современный с тем предприятием, которое было в советские времена, но тем не менее я должен отметить, что предприятие работает устойчиво, есть у него и перспективы развития, и прибыльно работает, что в этих условиях немаловажно. Ну и фактически сохранен состав трудового коллектива, что тоже очень важно и всегда для нас актуально. У Гомельскім раёне адбыўся першы з'езд гільдыі майстроў і рамеснікаў Беларусі. На пасяджэнні зацвердзілі статут і структуру грамадскага аб'яднання. Ініцыятыва па стварэнні гільдыі нарадзілася ў Гомельскай вобласці. Водгук яна знайшла ў Мінскай і Гродзенскай абласцях. Жаданне ўступіць у арганізацыю выказалі больш за 100 чалавек. Па словах стваральнікаў, неабходнасць такога аб'яднання наспела даўно. Сваімі рукамі майстры і рамеснікі ствараюць унікальныя рэчы, але прадаць іх часцей за ўсё вельмі цяжка. Да таго ж не кожны валодае неабходнымі юрыдычнымі ведамі. А таму галоўная задача гільдыі – абарона правоў майстроў і рамеснікаў, дапамога ў збыце работ. Таксама ў планах стварэння ўласнага сайта, адкрыццё выставачных пляцовак і галерэй, арганізацыя майстар-класаў, папулярызацыя і развіццё новых і адраджэнне забытых рамёстваў і майстэрстваў. Калі гэтая ідэя будзе увасобленая, то, па-першае, гэта будзе вельмі добрая нагода для гомельскага рэгіёну, дзе нарадзілася гэтая ініцыятыва. І мы можам супольна з іншымі рэгіёнамі развіваць актуальнае майстэрства, актуальнае рамесніцтва, потому что у молоди есть потреба в этом. А мы хотим создать тот союз, который может лоббировать интересы гильдии на правительственном уровне, решать какие-то задачи, которые нам интересны, создавать свои галереи, свои музеи. Камерны хор Гомельскай абласной філармоніі рыхтуецца да юбілейнага канцэрту. У гэтым годзе калектыў адзначае сваё 35-годдзе. На адной з рэпетыцый хора пабывала наша здымачная група. Царкоўна-славянская духоўная музыка, айчынная і замежная класіка, вакальна-харавыя мініяцюры і лепшыя сусветныя джазавыя кампазіцыі. Сёння ў рэпертуары камернага хору Гомельскай абласной філармоніі уся музычная палітра. І гэта адна з прычын поспеху гомельскіх выканаўцаў. Калектыў выступае не толькі на радзіме, але і за яе межамі. Расія, Германія, Францыя, Польша ім апладзіравалі ў шмат якіх краінах. Конечно, нет предела совершенства, но камерный хор все-таки держит свою планку, достоинство. Раз он говорится о том, что он профессиональный коллектив, он должен иметь и эту же высоту, этот статус. Мы стараемся все сделать для этого. На пачатку 80-х камерны хор Гомельскай абласной філармоніі стаў першым прафесійным калектывам гэтага жанру ў Беларусі. Сёння 24 артысты выконваюць музычныя творы, якія напісаны ў разліку на куды больш значную колькасць музыкантаў. Гэта, кажуць, вялікая нагрузка на голас, але калі ўсё атрымліваецца, задавальненне ні з чым не параўнальнае. Чтобы не было одноразового, однобоко, хочется чего-нибудь такого. Как оно получается, уже другой вопрос. Что нового? А новое, в принципе, каждый день. И в жизни, и в работе. Юбілейны канцэрт запланаваны на 6 кастрычніка, а пакуль штодзённыя рэпетыцыі па 3 гадзіны, плюс яшчэ некалькі гадзін на самападрыхтоўку. Урэшце гледача неабходна прыемна здзіўляць, тым больш на ўласным юбілеі. Мы должны вынести все свое мастерство, профессионализм. Я думаю, что мы должны удивить, как всегда, наших слушателей и, конечно же, возвести их к возвышенному, к слушанию прекрасной музыки. Олег Сунцюров, Ольга Коновалова, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».
Пра падрыхтоўку да юбілейнага канцэрту камернага хору Гомельскай абласной філармоніі і планы на новы музычны сезон. Пойдзе размова сёння ў праграме «Дыялог» тэлерадыёкампаніі «Гомель». Госцей студыі стане мастацкі кіраўнік і галоўны дырыжор камернага хору Алена Сакалова. Глядзіце праграму 18 гадзін 10 хвілін на тэлеканале «Беларусь-2». Онлайн-трансляцыя даступна на сайце тэлерадыёкампаніі «Гомель» tvr.gomel.by. Свои пытанні госці праграмы вы можете задаць патэлефанаваўшы па нумары прамога эфіру ў Гомелі 77 68 45. Працягваем выпуск. Схема руху на асобных гомельскіх вуліцах у апошні час кардынальна змянілася. Ліквідаваны некаторыя пешаходныя пераходы на Савецкай, Інтэрнацыянальнай і Рагачоўскай. Вадзіцелям несумненная выгада. А вось пешаходы ў больш складанай сітуацыі. О правах самых юных удзельнікаў дарожнага руху разважалі ў гомельскай сярэдняй школе нумар 27. Кіраўніцтва ДАІ і ўправлення ўнутраных спраў гутарылі самімі школьнікамі і з іх педагогамі. Перш-наперш трэба зразумець, якія цяжкасці ўзніклі са зменай схемы дарожнага руху. Высветлілася, што месца гэта бойкае, таму патрэбны дадатковыя абмежавальнікі транспартнага руху. Вы знаете, у нас есть пример нерегулируемого пешеходного перехода на Докутович. Я знаю по собственному опыту, что пока вот не махнешь рукой, никто не останавливает. Таксама педагогі выказалі падзяку за ўзведзеную ўздоўж Рагачоўскай з боку школы агароджу. Дадаткова прапанавалі ўсталяваць шлагбаум на пад'ездзе да басейна. Там, па словах педагогаў, даволі ажыўлены рух аўтамабіляў, чые ўладальнікі да школы альбо басейна дачынення не маюць. Але ж галоўная просьба вярнуць светлафор на скрыжаванне вуліц Песіна і Рагачоўскай і ўсталяваць дадатковый на скрыжаванне Песіна і Докутович. Основная часть предложений, конечно же, не угрожает безопасности дорожного движения в части нарушений правил остановки и стоянки транспорта вблизи школы, но вблизи территории школы, не на самих пешеходных переходах. Единственное предложение в части улучшения движения пешеходов – это дополнительная установка пешеходного светофора. Начальник ДАІ Гомельскага аблвыканкама Ігор Макушенко паабяцаў узяць гэтыя патрабаванні пад асабісты кантроль. Ужо абяцана, што шэраг агучаных пытанняў будзе вырашаны ў бліжэйшы час. Віталь Доўгі, тэлерадыёкампанія «Гомель». Навіны рэгіёна, інфармацыю о праектах тэлерадыёкампаніі «Гомель» вы можете знайсці на нашым сайце ў інтэрнэце па адрасе www.tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі працавала Маргарыта Шубукова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.